Я, Белаш Светлана, читач Калядзейской библиотеки, прочитаю верш Владимира Короткевича «Я иду луговой дорогой». Я иду луговой дорогой, покручастай и темной, як лёс. Над ракой азярот шматногі барадою сена зарос. Головою прынікшы да сена, у ноч гляджу на рачное шкло. Глуха так цяжка і дрэнна мне ніколі яшчэ не было. Усё было. Пацалунка світанню, над ракою туман залаты, бедны прывід майго кахання, што здушыла разважліва ты. Сэрцам ведаю, так не трэба. І ніколі халодны разлік не заменіць дарогі пад небам, на якім ледзяны маладзік. Нельга жыць з незгасальным болем, і ўсё роўна да схілу год. Памажы мне, ніколі не забыць пра яе, азярот.